Віцебск стаў першым горадам краіны, які ўключылі ў глобальную сетку ЮНЕСКО гарадоў, якія навучаюцца. Багушэўская раённая бальніца пераўтвараецца ў бальніцу сястрынскага догляду. Якія змены гэта прадугледжвае і якую карысць атрымаюць месцічы. У абласным цэнтры прайшла традыцыйная лёгкаатлетычная эстафета на прызы гарадской газеты «Віцебічы». Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Віцебск стаў першым горадам краіны, які ўвайшоў у глобальную сетку ЮНЕСКО гарадоў, што навучаюцца. Гэта прызнанне тых намаганняў і вынікаў, якіх дабіўся абласны цэнтр у выкананні адной з галоўных мэт устойлівага развіцця – якаснай адукацыі насельніцтва. Нашы карэспандэнты раскажуць падрабязней аб тым, як Віцебск стане горадам, дзе навучаюцца усе і ўсюды. Горад, які навучаецца, стварае новыя магчымасці. Сярод краін-суседзяў Беларусі навучаюцца гарады ў Латвіі, Літве, Расіі і ўкраіне. Далучэнне Віцебска да гэтай сеткі – гэта знакавая падзея для ўсёй краіны, якая з'яўляецца сведчаннем міжнароднага прызнання патэнцыялу Віцебска па эфектыўнай мабілізацыі сваіх рэсурсаў дзеля забеспячэння ўстойлівага развіцця, росквіту культуры і сацыяльнай згуртаванасці. Глобальная сетка была створана, каб заахвочваць развіццё гарадоў і укараняць практыку навучання яго жыхароў на працягу ўсяго жыцця. У такім населеным пункце вучацца усе і ўсюды, адраджаюцца традыцыі навучання ў сем'ях з выкарыстаннем сучасных тэхналогій. Сетка аб'ядноўвае каля 250 гарадоў і больш за 50 краін свету. Цяпер і Віцебск. Адпаведны сертыфікат старшыні Віцебскага гарвыканкама Віктару Николайкіну уручила член правления Института ЮНЕСКО по навучанию на протягу всего життя. Мы можем обмениваться опытом. Я думаю, что для города Витебска это принесет большую пользу, так как это означает новые знакомства, новую экспертизу, новый опыт. Глобальная сеть – уникальная возможность получить опыт от тех городов, которые входят в эту сеть. Конечно, надо все это переложить на наши белорусские традиции, надо с учетом большого опыта, который накоплен наш тысячелетний город Витебск, конечно же, в развитии инфраструктуры, в развитии экономики, внедрении наукоемких, внедрении каких-то процессов. Гарады ўдзельнічаюць у міжнародным дыялогу, абмяркоўваюць палітыку і эксперыментальныя даследаванні, абменьваюцца вопытам, эфектыўна выкарыстоўваюць методыкі для забеспячэння доступу сваіх жыхароў да навучання на працягу ўсяго жыцця. Эта система, она нужна для того, чтобы поддержать экономическое развитие, социальное развитие и вообще рост благосостояния жителей города. Что это дает? С одной стороны, это прекрасная возможность сделать рекламу города. Реклама – это развитие туризма. Развитие туризма – это новые связи экономические в том числе. И наши смышленые витебчане, представители бизнеса, общественных объединений могут найти возможности общаться с обучающимися городами, сотрудничать. Конечно, эта возможность, обучающийся город, дает удочку, а не рыбу. Дальше все зависит от нас. Это дает возможность. Город, які навучаецца выводзіць адукацыю за рамкі класічных ВНУ, стварае новыя магчымасці для кар'ернага росту, а таксама дапамагае развіць патэнцыял жыхароў населенага пункта. Я могу только пожелать Витебску дальнейшего продвижения по этому пути, по пути развития обучения на протяжении всей жизни, которое дает молодым людям и взрослым возможность ответственно и компетентно подходить к формированию своего жизненного пути. До 28 кастрычніка ва ўсіх абласцях Беларусі ўпершыню пройдзе грамадская кампанія «Вучыцца, каб дзейнічаць», накіраваная на папулярызацыю нефармальнай адукацыі. У далейшым да глобальнай сеткі ЮНЕСКО далучацца і іншыя гарады нашай краіны. Юлія Устинова, Кристина Шинкарова, Александр Рындзін, Александр Петровецкі. Навіны Мінск, Віцебск. У Верхнеадвінску пачаў працаваць новы разлікова-касавы цэнтр прадпрыемства «Віцебскэнерга». Сучасныя інфармацыйныя тэхналогіі, якія тут прымяняюць, дазволяць значна павысіць якасць абслугоўвання кліентаў. Нашы карэспандэнты пабывалі на ўрачыстым адкрыцці і высветлілі, чым адметны новы разлікова-касавы цэнтр.
У віцебскіх энергетыкаў ёсць свая традыцыя. Штогод у сталіцы абласных дажынак адкрываць сучасны разлікова-касавы цэнтр. У Верхнядзенску ён размясціўся ў рэканструяваным будынку па вуліцы Савецкай. Гэта цэнтральная частка горада. Наведвацца сюды зручна для кліентаў, ды і мясцовых энергетыкаў наваселле вельмі парадавала. Дагэтуль раённыя падраздзяленні сістэмы размяшчаліся ў двух розных будынках, што стварала цяжкасці арганізацыі работы персаналу і нязручнасці для наведвальнікаў. Цяпер увесь комплекс паслуг можна атрымаць у адным месцы. Разлікова-касавы цэнтр у Верхнядзенску стаў 13-м па ліку Віцебскай вобласці і 27-м у рэспубліцы. Энергетыкі рэгіёна актыўна рэалізуюць прыярытэты аб'яднання Белэнерга па забеспячэнні эфектыўнай работы і ўкараненні інфармацыйных тэхналогій ва ўзаемадзеянні са спажыўцамі. На фоне остальной республики Витебщина является лидером в открытии расчетно-кассовых центров. Что хочу отметить. Данные центры – это инструменты энергоснабжающей организации, энергосистемы стать ближе к нашему потребителю, расширить перечень услуг, которые мы представляем для нашего потребителя, стать доступнее, рассказать о наших преимуществах, о наших услугах, о нашей эффективности. Ну и самое главное, в удобное для человека время, в удобном месте, ответить на все возникающие у него вопросы. У зале абслугоўвання наведвальніка усталяваны відэапанель і інфармацыйны тэрмінал. З яго дапамогай абанент можа самастойна знайсці ўсю інфармацыю пра разлікі за электрычнасць па асабістым рахунку. Дарэчы, сучасныя інфармацыйныя тэхналогіі дазваляюць рабіць гэта, не выходзячы з дому. Мы провели огромный комплекс работ по АСКУЭ, по замене счетчиков, для того, чтобы улучшить именно обслуживание населения. Что человеку даже, в принципе, в расчетно-кассовый центр, там, где уже система новейшая установлена, ходить не надо. Он открывает интернет, личный кабинет, и в нем видит все показания расчетов за электроэнергию и может там оплачивать. Адкрыццё разлікова-касавага цэнтра ў Верхнядзенску прайшло ўрачыста. Па традыцыі ўзнагародзілі лепшых працаўнікоў падраздзялення і падзякавалі будаўнікам, якія прывялі ў належны стан будынак. А вось добраўпарадкаванне прылеглай тэрыторыі завяршылі разам з ганаровымі гасцямі свята, якія на памяць аб прыемнай падзеі пасадзілі дрэвы. І вось чырвоная стужка перарэзана, новы цэнтр прыняў першую кліентку. Для яе прыемны сюрпрыз – букет кветак і падарунак. Приятно, неожиданно очень. И вы знаете, в таком новом прекрасном здании, честно говорю, я им желаю только успеха в работе и побольше посетителей, побольше приятных эмоций, никаких проблемных потребителей. У наступным годзе Віцебскэнерга працягне сваю традыцыю і адкрые сучасны разлікова-касавы цэнтр у новай сталіцы дажынак – Браславе. Алёна Тихонова, Александр Петровецкі, навіны Верхнядзенск. Багушэўская раённая бальніца пераўтвараецца ў бальніцу сястрынскага догляду. Чаму мясцовыя ўлады пайшлі на такія змены, якую карысць ад гэтага атрымаюць жыхары пасёлка і навакольных вёсак, якія яшчэ пераўтварэнні чакаюцца ў Багушэўску, раскажуць нашы карэспандэнты. Багушэўская раённая бальніца атрымала статус сястрынскага догляду. Тут в асноўным аказваюць сацыяльную дапамогу. Яе паслугамі карыстаюць адзінокія людзі з пасёлка і навакольных вёсак. З 27 коек зараз пустуюць толькі 2, аднак гэта пакуль. Для састарэлых адзінокіх людзей бальніца гэта ратаванне, асабліва ўзімку, дзе акрамя кругласутачнага догляду аказваюць і медыцынскія паслуги. При необходимости, если им необходим будет курс интенсивной терапии, он будет проводиться в рамках в условиях Сенской центральной районной больницы. То есть эти пациенты будут переведены, им будет переведены туда, им будет там оказана медицинская помощь, интенсивная медицинская помощь при возникновении такой потребности. Змяненне статусу бальніцы абумоўлена вялікімі матэрыяльнымі расходамі, якія неслі пацыенты і іх родныя. Знаходжанне на медыка-сацыяльнай койцы абыходзілася ў 900 рублёў за месяц. Пацыенты ўносілі толькі 80% сваёй пенсіі, што складае толькі чвэрць затрат на іх утрыманне. Астатнюю суму павінны былі кампенсаваць іх родные. Статус коек сестринских позволяет брать оплату большей части расходов государства. То есть остается 80% пенсии пациента, лежащего на социальной койке, они компенсируют, все остальное компенсирует государство. То есть для населения нашего района это очень выгодно
И я считаю, это правильное решение. Кіраўніцтва раёна і цэнтральнай раённай бальніцы ўпэўнены, змена статусу ні ў якім разе не адаб'ецца на якасці медыцынскага абслугоўвання насельніцтва. Пры паліклініцы замест 7 бальнічных коек адкрылі 5 дзённага стацыянару. Працуюць яны ў 2 змены. Иногда, если какой-то приступ, там давление, еще какие-то болячки у человека, который не может там довести, скорой нет, где ему быть? Кто его может спасти? Конечно, должно быть несколько быть коек и врач, который мог его осмотреть и первую помощь оказать. Між тым, у райвыканкаме прызнаюць, праблемным застаецца пытанне медыцынскіх кадраў у раёне, не хапае вузкіх спецыялістаў. Рашэнне гэтай праблемы на кантролі. А вось што тычыцца работы хуткай медыцынскай дапамогі, то тут людзям хвалявацца няма чаго. Положенность по скорым на 12 тысяч один автомобиль. На наш район положено на сегодняшний день 2 скорых помощи. Но мы прекрасно понимаем, что население уменьшается, а территория этого района, она как оставалась, так и остается, и количество деревень обслуживаемых. Поэтому, несмотря ни на что, 3 машины, они так и работают. Багушевск уключаны ў абласную праграму развіцця малых гарадоў і населеных пунктаў. Пасёлак чакаюць маштабныя змены, рэканструкцыя дарог і сістэмы водазабеспячэння, будаўніцтва каналізацыйнай сістэмы. Новае аблічча атрымаюць аб'екты культурнай і сацыяльнай сферы. Інна Кіріенкова, Леонид Табола, навіны, Сеннінскі раён. У Віцебску на дорожках цэнтральнага спартыўнага комплексу прайшла традыцыйная лёгкаатлетычная эстафета на прызы гарадской газеты «Віцебічы». Гэтыя спаборніцтвы заўсёды выклікаюць цікавасць у моладзі, збіраюць вялікую колькасць удзельнікаў і ўсім даюць магчымасць паказаць свае лепшыя спартыўныя якасці. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Легкоатлетычная эстафета на прызы гарадской газеты «Вітбішы» – массовый старт. Яе галоўная мэта – популяризация здорового ладу жыцця. Магчымасць правіць моладзі моду на заняткі фізкультурай і спортам. Больш за 350 школьнікаў, выхаванцаў сярэднеспецыяльных і вышэйшых навучальных устаноў прынялі ўдзел у сёлетніх стартах. Особенности этого года – это то, что эти соревнования проходят уже на новом стадионе, обновленном точнее, на замечательной дорожке. Этот стадион, могу сказать, что один из лучших в Республике Беларусь. Эта эстафета всегда непредсказуемая, всегда борьба бескомпромиссная. Нельзя заранее предугадать, кто победит. Сярод удзельнікаў эстафеты былі пачынаючыя спартсмены і члены нацыянальнай зборнай Рэспублікі Беларусь, удзельнікі чэмпіянатаў свету і алімпійскіх гульняў. Менавіта яны павінны паказваць прыклад маладым атлетам, чаго можна дасягнуць на лёгкаатлетычным алімпе. Здесь выступают университеты, все витебские школы, среднеспециальные учреждения, поэтому они равняются на всех спортсменов, которые высокого уровня. Стимул выступить здесь и побороться с более сильными. Дзейсную дапамогу ў арганізацыі правядзення спаборніцтваў аказвае калектыў газеты «Вітбішы», які на старонках свайго выдання распавядае аб лепшых спартыўных дасягненнях нашых землякоў. А сёлета да карэспандэнтаў долучыліся і прадстаўнікі гарадскога фізкультурна-спартыўнага клуба «Витебск». Каждый человек в команде победитель у нас получит специальный приз от газеты, также диплом, а кубки у нас организует городской физкультурно-спортивный клуб «Витебск». Наша газета традиционно популяризирует здоровый образ жизни и спорт высоких достижений. У нас ежемесячно выходит тематическая полоса «Спортивный вестник», где мы публикуем интервью с тренерами, а также результаты витебских команд. А тым часам на лёгкаатлетычных дорожках сустрэліся старыя знаёмыя. Каманды, якія не адзін год запар сапернічаюць паміж сабой. Сярод прадстаўнікоў ВНУ зноў не было роўна камандзе тэхналагічнага універсітэта. У школьнікаў на п'едэстал узышлі прадстаўнікі Віцебскага кадэцкага вучылішча і сярэдняй школы нумар 40. А сярод сярэднеспецыяльных навучальных устаноў у мужчынскай эстафеце перамогу святкавалі прадстаўнікі Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага каледжа, а ў дзяўчын індустрыяльна-тэхналагічнага. Сергей Мисурагин, Станислав Дудин, Новины, Витебск. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Да сустрэчы.
Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў. Ноччу і раніцай у асобных раёнах туман, вецер няўстойлівы, слабы. Тэмпература паветра ноччу +1,6, месцамі да 0–3, днём +9–14. У Віцебску без ападкаў, тэмпература паветра ноччу +1,3, днём +9–11.